Біп-біп. Прийшов час, моя маленькая, кластися спать. Баю-бай, баю-бай. Біп-біп. Топа, коли уже у твоей машины поедут в гараж? От их виражу и шуму у меня голова крутится. Ну чакай, Яночка, чакай, хутка яны адправяцца ў гараж. Біп-біп. Топа, немагчыма больш. Ой, а некоторые, видать, поедут на станцию ремонтоваться. Фух, я вот стомился на этих гонках. Ой. Няўжо? У меня так и мільгають твои машины перед вачыма. Каб не одна важная справа, я б яшчэ крыху пагуляў. Ой, цікава. А якая ж у цябе, Топачка, важная справа? О, верш. Яго трэба было ў выхадныя вывучыць, але ў мяне не хапіла часу. Ой. И зараз ты будешь вучыць верш? Угу. Прыйдзецца, больш адкладваць няма куды. Дык пачынай хутчэй. Не хвалюйся, Яночка, верш невялікі, я вывучу. Ну-ну. Так, спачатку я табе прачытаю. Давай. Заячий дом. Слухай. Ага. Под ракитовым кустом заяц будовал свой дом. Ну и майстра, ну и дом. Ветер ходить там кругом. Смешный верш. Это еще не все. О, другий слупок, слухай. Окны мохом заложил, двери шишками прикрыл. Ну и заячий палац, лес навкол з яго видать. О. Уявляю, гэта заячий дом. Ветер подзьме, рассыпется ущент. Так, ну, вучы першы слупок, а я пасля праверу. Я зараз. Так. Под ракитовым кустом заяц будовал свой дом. Ну и майстра, ну и дом. Ветер ходить там кругом. О, вывучу. Проверяй. Так, слухаю. Под ракитовым кустом заяц забудовал свой дом. Ой, забыўся. Ну и майстра. Ну и майстра, ну и майстра. Ой, відаць, трэба табе яшчэ падвучыць першы слупок. Я гляну яшчэ разок. Ага. Запомнил. Ой, так хутка вывучыў? Ну, паспрабуй. Под ракитовым кустом заяц будовал свой дом. Ну и майстра, ну и дом. Ну и дом. Ага. Да нічога ты не запомніў, Топа. Толькі два першыя радкі. Ой, ну что за верш? Ну ніяк не лезе ў галаву. Ты ж яго і не вучыў, як трэба. Пачытаў некалькі разоў і вырашыў, што запомніў. Я стаміўся запамінаць, надакучыла вучыць. Ай! Ну што ж рабіць? Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядулечка Добрадзей. Таня. Вітаю ўсіх. Сябры мои, а что у вас за настрой? А? Дрэнны настрой, дзядуля. І ўсё з-за гэтага верша пра недарэчны зайчий дом. Ой, не зусім разумею. Верш вам настрой сапсаваў? Не, верш тут не пры чым, дзядулечка. Просто Топа ніяк не можа яго вывучыць. Таму і злуецца. А, вось у чым справа. Няскладны гэты верш, ну немагчыма запомніць. Няпраўда, лёгенькі вершык. Паглядзіце, дзядулечка. Так, зараз поглядим, где мои окуляры. Так, ага. Смешный вершик и вельмі просты. Ну вось, я так лічу. Чытаць і лічыць гэта вам не вучыць. Паспрабавалі б вы запомніць, па-іншаму казалі. Ага, весь день машинки проганял, а увечары ўзяўся верш вучыць. О, Топочка, ты стомился за день, тому складана тебе запомнить этот вершик. Што ж рабіць? Як даўней казалі, пераначуем, болей пачуем. Ой,
Ой, а што гэта азначае, дзядулечка? Тое, мае даражэнькія, што познім вечарам складаныя пытанні няма сэнсу вырашаць. Нічога добрага ўсё роўна не выйдзе. Верш не запомнится. Так, даражэнькія, важныя справы трэба рабіць зранку, калі свежая галава. Тады ўсе праблемы лёгка вырашаюцца. Так што, Топа, адкладвай верш да раніцы. А ранкам спачатку справы, пасля гульні. Скончыў работу, гуляй у ахвоту. О, а я ведаю гэтую прыказку. Ну? А яшчэ гаворыць: гуляй, гуляй, ды справу не пакідай. Так, мае любыя, важныя справы лепей на потым не пакідаць, бо адклад не ідзе на лад. Так, гэта Топа сёння адчуў на ўласным вопыце. Что правда, то правда. Лепш бы раніцай вывучыў верш, а пасля гуляў бы спакойна. Правильно, Топачка, век жыві, век вучыся, як у народзе кажуць. Ой, а яшчэ ў народнай мудрасці ёсць шмат загадак. Ага. Вы ж ведаеце, дзядулечка. Ну, вядома, слухайце. Кругленькі, маленькі, за хвост не падымеш? Ой, Кацяня? Ой, не, Топачка, ці ж кацяня круглая. Ой. Але ўсё адно яго падымаць за хвост нельга, яму ж балюча. а я ведаю. Гэта клубок нітак. Так, Яночка, малайчына, за хвост клубок не падымеш, бо разблытаецца. А яшчэ одну загадку, калі ласка. Калі ласка, лата на лаце, а шва не знайсці. Ой, не ведаю. Дык гэта ж капуста. Качан з адных лап складаецца. Так, Топачка. А я не здагадалася. Ну, А яшчэ загадку, калі ласка. ну, слухайце. Ідзе, а з месца не сойдзе. А хто ж гэта такі Ну. нерухомы? Ну, Ідзе на месцы. так. Гэта гадзіннік. Ой, гадзіннік, малайчына, Яночка. Падабаецца мне разгадваць загадкі. Ой, мне таксама. Дзядулечка, а яшчэ одну, а? Абавязкова, толькі ў наступны раз, мае вы здагадлівыя. А зараз глядзім мультфільм. Куфэрак чароўны, калі ласка, пакажы нам цікавую казку. Ну вось, што ж, мае даражэнькія, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку, чысцім зубкі, мыем тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,